Яна, переключаем на другий канал. Не, я хочу еще один мультик про принцесс поглядеть. А я про принцесс не люблю. Я люблю про отважных героев. Які лятають з одного боку у другий і гучно кричать. И разные приемчики показывают. Кия! Кия! А принцеси у моєму мультику вельми пригоже танцюють. А я ще носять такі пригожі сукеночки. Ой, я ж такі хочу. Усё ровно. Зараз будем глядеть мой мультфильм. Ні, зараз час моїх принцес. Якраз нова серія. Твои принцессы усяго боятся и любят поплакать. А твої супергерої тільки і роблять, що вирішають, хто з їх моцній. Ой, не, мой мультик, мой! Добрий вечір усім! Привітання, феєчко. Допоможите мне, коли ласка. Обов'язково. А от чим? Яну от экрана отсадить. Яна не дає мне цікавые мультики глядеть. Что? Я не даю? Это топ, а весь час на самом цікавом месте свои мультики включает. Скажите ей, Феечка, как от экрана отсела. Это нехай топа куди-небудь иди. Он весь час перешкоджает. А ми зробимо ось так. Куда вы наши мультики потягнули? Без их ніяк. А коли ви ніяк домовиться не можете, посидите у тишині і без мультиків. Феечка, отдайте нам наши мультики. Ласка. Ну, лепш зробіть відпочинок для своїх вочок. О, а я не зусім не стомилися. Гэта вам толькі здаецца, калі доўга ў экран глядзець, вочкі стамляюцца. Лепш зрабіце для іх вясёлую зарадку. Для вочак? Менавіта для іх. Напрыклад, ось так. Намаляваць у паветры малюнак, Так. а пасля паўтарыць такі малюнак вачыма. І трэніроўка, і вясёлая гульня атрымаецца. И без телевизора и компьютера обойтись можно. А вы можете сабе ўявіць, што некалі не было наогул камп'ютараў і тэлевізараў. А як жа мультики дзеці глядзелі? А ніяк. Часцей кніжкі чыталі і ў двары гулялі. Ой, добре, что зараз мы можем выбрать любую казачную историю з вялікага спіса и поглядеть яе у той час, калі нам хочется. Ці калі дарослыя дазваляюць? Нават ваши прабабулі не мелі такой магчымасці. Чому? Таму што ў іх не было тэлевізараў. Уяўляю, як радаваліся дзеці, калі ўпершыню тэлевізор з'явіўся. Каля першага тэлевізара збіраліся ўсёй сям'ёй і нават клікалі суседзяў. І вялікай кампаніі глядзелі мультики. Ну, напэўна, мультикаў тады не паказвалі, хутчэй навіны ці мастацкія фільмы. Толькі не так проста было што-небудзь разгледзець у тым першым тэлевізары. Чому? Таму што экран быў даволі маленькім. І трэба было сядзець блізка-блізка перад ім. Раней гледачы разглядалі экран праз лупу. Ой, калі б мы былі вядучымі ў тыя часы, і на нас бы глядзелі праз лупу. А мяне ўсё роўна разглядзелі б здалёк. Ой, гэта яшчэ чаму? А таму, што я заўсёды у яркіх сукенках. Не, Яночка, на жаль, тэлевізары нашых бабуль былі чорна-белымі, і яркія сукенкі разгледзець было немагчыма. Уявіць такое складана. Вось так я выглядаю у каляровым тэлевізары, а вось так у чорна-белым. Ух ты! А можна і нам паспрабаваць стаць чорна-белымі? Калі ласка. Гэта мы каляровыя. А цяпер Мы ў старадаўнім тэлевізары. А зараз я зноў зраблю вас самымі сучаснымі тэлеведучымі. У наступны раз, калі будзем у стары тэлевізар гуляць, трэба будзе больш яркімі шчочкі і вусны зрабіць, каб мяне хутчэй гледачы пазналі. Яночка, а якім колерам ты будзеш фарбаваць вусны? Чырвоным, як дарослыя вядучыя. Адкрыю вам сакрэт. Раней вядучыя фарбавалі вусны у зялёны колер. І быць такога не можа. Быццам маленькія кракадзільчыкі. Лічыцца, што ў чорна-белым тэлевізары зялёны колер больш выразны, чым чырвоны. Колькі таямніц
тэлевізары. Гэта так. І паглядзіце, як з карысцю і цікава мы правялі гэты час. І не завісалі перад экраном тэлевізара. Ой, і праўда, і гуляць у тэлевізар таксама цікава. І заўтра з раніцы мы адправімся ў падарожжа ў мінулае. А зараз нельга? А зараз у нас па плане мультфільм. Ой, каляровы і сучасны? Іншых у калыханцы не бывае. Глядзі. Ну вось і ўсё. Надышоў час складаць цацкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Ды мы хуценька. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добранач. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.